Казки для Дівусі і всёй Беларусі. Казки для Дівусі. Гэта тэатралізаваныя гісторыі для маёй дачкі, цудоўнай дзяўчынкі Дзівы і для ўсіх беларускіх дзетак розных узростаў. Вітаем усіх нашых дзетак. Гэта падкаст «Казкі для Дзівусі ўсёй Беларусі», а значыць, што казачніца Алена... Усіх вітаю! І я, казачнік Васіль, готовы вам расказаць новыя, цікавыя, незвычайныя гісторыі. Подписывайтесь на нас, падтрымлівайце, стаўце падабайкі, а мы пачынаем. Адзін з маіх самых любімых пісьменнікаў, Владзімір Караткевіч, калісьці даўным-даўно, яшчэ на пачатку 50-х гадоў, напісаў цудоўную казку «Лебядзіны скіт». Там ён у такой незвычайна фантастычнай форме расказаў, чаму беларусаў, якія тады жылі ў Вялікім княстве Літоўскім, не змаглі захапіць татара-манголы. Гэта агрэсіўна моцнае магутнае племя, мэта якога была ператварыць усіх, каго гэта толькі магчыма, ў сваіх рабоў. Татара-манголы неаднаразова нападалі на нашае княства. Гэтыя набегі адбываліся ўзімку з 1258 на 59 год. Затым у 1275 годзе, 77, 87. Аднак, у адрозненне ад расійскіх земляў, нашае княства не трапіла пад мангола-татарскі прыгнёт. Чаму? А вось пра гэта ў казцы Владзіміра Караткевіча «Лебядзіны скіт», якую мы крыху перапрацавалі і назвалі «Хан Бату і таямнічы стары». Жорсткі, бязлітасны хан Бату здабываў над нашым княствам перамогу за перамогай. Тысячы зняволеных нашых суайчыннікаў ён гнаў свой край на вечнае рабства. А сёння ў хана быў цудоўны настрой, у яго дзень нараджэння, а ў галаве круціцца вясёлы вершык, які ён дэкламаваў са сваім шматтысячным войскам. Усё набегі войны, пажары, всё наперад ханскі загад. Не было такога абшару, дзе не стала б наша нага. Не было такога абшару, дзе не стала б наша нага. Хан сказаў, іначай магіла, і вялі мы няшчасных палон, і чужыя аулы палілі, на вуголле, на попел, на тло. І чужыя аулы палілі, на вуголле, на попел, на тло. Стоять! Что такое? Хан Бату убачыў, каля невялічкага драўлянага скіта, што стаяў на беразе возера, некага дзіўнага старога з доўгай белай барадой і пранізлівым позіркам. Зялёны, ледзь заўважны агеньчык свяціўся ў вачах гэтага загадкавага дзеда. Стой, хан, спыніся. Хан здзівіўся. Пры якім-небудзь бы іншым настроі ён аддаў бы імгненны загад забіць гэтага непачцівага старога. Але сёння было такое добрае надвор'е. Дзесьці ў лесе гарэзліва ціўкалі дзятлікі. І ўвогуле быў дзень нараджэння, зусім не хацелася сварыцца. Як смееш ты, нікчэмны стары, спыняць маё слаўнае войска? Чаго ты хочаш? Адпусці. Каго адпусці? Адпусці маіх людзей. А хто тут твае людзі? Увесь гэты скуты народ, мае людзі. Бач ты, якая ты нахаба ў носе жаба. Увесь гэты скуты народ, мае людзі. Это значыцца я ночы не спаў, вашыя землі заваёўваў, паланіў увесь твой народ, а гэта, павер мне, справа нялёгкая. Можна сказаць, усіх людзей княства на ланцуг узяў, а ты такі хітры, каб я вось так вот узяў, у адно мгненне ўсіх адпусціў? Добра, адпусці столькі людзей, колькі змесціцца ў маім скіце. У тваім скіце? Ну, ён у цябе невялікі, так што можна. Сёння ў мяне дзень нараджэння, свята, так бы мовіць. Дактары кажуць, што раз у год я павінен для ўмацавання нерваў рабіць добрыя ўчынкі, таму хай будзе так, як ты хочаш.
Так, колькі ж гэты скіт змесціцца народу? Ну, 10 чалавек, ну 15, ну калі ўжо на галовах аднаго будуць стаяць, ну 20 чалавек. Добра, не збяднею, хай так і будзе. Даеш слова? А няго ж. Глядзі, не падмані. Калі я маніў. І пачалі мае людзі заходзіць у скіт. 5 чалавек зайшло, 10, 20, 50, 70, 100. Так, стоп, якое 100? 150, 200, 300, 400. Вы што, падурэлі? Так, мае верныя воіны, спыніць людзей, вярнуць. Але ты даў слова. Ну так і што? Найвялікшая ганьба для хана, калі ён не трымае слова. Няўжо ты пры сваіх воінах не стрымаеш абяцанне? Але ж, гэта некая чорт ведама што творыцца. 500, 600, 800. Куды яны там знікаюць у тваім скіце? Там што, падземныя норы да зямнога ядра ў цябе прарытыя? 1000, 2000. Не, я буду ніяк, калі не высветлю ў чым сакрэт. Абег хан Бату вакол скіта і ўбачыў, што збоку возера ў скіце невялікая дзірка, і праз яе людзі, ператвараючыся ў лебядзей, адплываюць ад гэтага месца, а затым на сваіх моцных крылах адлятаюць за гарызонт. Так, стары, што гэта за жарты? Мы так не дамаўляліся? Куды яны лятуць? Назад, да сваіх вёсак, мястэчак і гарадоў. Вяртаюцца ў свае родныя мясціны, туды, дзе ты іх паланіў. Цяпер яны свабодныя. Ну, дзякуй табе, стары ты чараўнік. Усіх маіх рабоў у мяне забраў. Файны падарунашак на дзень нараджэння, нічога не скажаш. Але цябе я ў скіт не пушчу. Не пушчу цябе ў скіт ні лебедзем, ні голубам, ні нават казадоем. Нават казадоем ты ў мяне не станеш і ад мяча майго не ўцячэш. Як скажаш, калі суджана загінуць, то што ж, такая моя доля. Ну вось і добра, пагадзіліся, зараз табе галава з плеч будзе. Спадзяюся, што тут мы паразумеемся, таму глядзі без жарцікаў. Выцягнуў хан Бату меч. Нейкі дзіўны зеленаваты агонь загарэўся ў вачах дзеда, але хан гэтага не заўважыў. Маеш апошняе жаданне? 1000 ўжо. Як скажаш. І... Што гэта? Гостры меч хана раскалоўся на некалькі кавалкаў, калі дакрануўся да шыі старога. Але чаму? Таму што акамянеў стары. Ператварыўся ў вялікую змрочную каменную скульптуру, і толькі ягоныя вочы пранізліва глядзелі на хана, як быццам хацелі працяць яго наскрозь, і зялёны агонь палаў у вачах старога. Ты што ж гэта за такі дзікі, страшны, дурны, нелагічны край, дзе людзі ператвараюцца ў птушак, нямоглыя старыя становяцца камянямі-асілкамі. На што мы сюды ввогуле прыйшлі? На што нам всё гэта? Побач жа ёсць маскоўскае княства. Так, будзем заваёўваць і прыгнятаць іх, маскоўцаў, а адсюль уцякайма, пакуль яшчэ чаго больш страшнага з намі не здарылася. Хто быў гэты загадкавы стары, які вызваліў наш народ ад татара-мангольскай няволі? Загадка. А яго каменная выява знікла і не з'яўлялася. Але, паводле паданняў і легендаў, гэты стары можа з'явіцца, калі над намі ізноў узнікне пагроза сапраўднага вынішчэння. Гэта было наша творчае перасэнсаванне класічнай казкі Владзіміра Караткевіча «Лебядзіны скіт». У нашым падкасці «Казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі» вас будзе чакаць шмат цікавых і незвычайных гісторый. А мы надоўга не развітваемся. І наступная казка, якую мы для вас рыхтуем, будзе называцца «Мужик і дзіва аднавокае».
Подписывайтесь на нас, ставьте подобайки, натхняйтесь нашими фантастычнымі гісторыямі. З вами была казачніца Алена і казачнік Васіль. А ўсё гэта разам казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі. Казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі. Казкі для дзівусі.